Людзі зноў паляцелі да месяца. Лукашенко і Путін павіншавалі адзін аднаго з'яднаннем, а ў Макбай праз капрызы дыктатара перайменавалі амерыканам. Што яшчэ адбылося сёння ў Беларусі і свеце, раскажам у аб'ектыве. З вамі Віталь Бабін. Пачынаем. І пачынаем з падзей міжнароднага, нават касмічнага маштабу. 4 амерыканскія астранаўты абляцяць месяц. Вакол спадарожніка Зямлі больш як 50 гадоў не было аніводнай пілатаванай ракеты. Місія Артеміс-2 разлічаная на 10 дзён пра асвоенне месяца. І беларускі след у космасе. Юлія Цяльпук. 54 гады НАСА не накіроўвала людзей да месяца. Гістарычны старт карабля «Арыён» з 4 астранаўтамі здзейснілі з касмадрому ў Флорыдзе. Цяпер ён на зямной арбіце. Пасля кароткага знікнення аднавілася сувязь з экіпажам, які мае шмат працы ў цяжкіх для арганізму ўмовах. У першы і другі дзень палёту ім можа не хацецца шмат есці. І гэта толькі частка наступстваў нагрузкі. Цела і фізіялогія прызвычайваюцца да нулявой гравітацыі. Для гэтага патрабуецца пэўная адаптацыя. Астранаўты рыхтуюцца да разгону «Арыёну», каб трапіць на траекторыю палёту да месяца. Ці можна будзе пасля гэтага казаць пра поспех місіі «Артеміс-2»? Для мяне поспех – гэта гатовасць да палёту і бяспечная пасадка на ваду пасля 10-дзённай місіі. Мы ніколі не лёталі на «Арыёне» з экіпажам на борце. Гэта выключна тэставая місія. Мы будзем далей збіраць дадзеныя на працягу наступных 10 дзён. Будзем дзяліцца навінамі, але пра поспех абвесцім, калі астранаўты бяспечна вернуцца. І мы пачнём працаваць над наступнай місіяй. На першым этапе місіі аўтаматычна кіраваны «Арыён» уваходзіў у прастору месяца і таксама не меў пасадкі. Галоўная мэта другога палёту – выпрабаваць сістэмы жыццезабеспячэння, сувязі і ручнога кіравання. Пасадачны модуль будзе выпрабоўваць наступная місія – «Артеміс-3». І толькі 4-я прадугледжвае высадку астранаўтаў. Праграма «Аполлон» паўстагоддзя таму разгортвалася хутчэй. Если сравнивать с Аполлоном, то, конечно, программа намного медленнее развивается, потому что тогда было больше стимула, ну и, наверное, даже отчасти больше риска, ну и больше финансирования, потому что сейчас приоритет у этой программы гораздо ниже, чем в свое время был у программы Аполлон. Конкуренция там, между Америкой и Китаем не настолько ярко выражена, как была в свое время между Америкой и СССР. Тым не менш, гэтая місія адна з самых дарагіх у сучаснай касманаўтыцы. Адзін запуск ракеты, якая вывела «Арыён» у космас, каштуе больш за 2 мільярды долараў. Плюс дзясяткі мільярдаў, што пайшлі на распрацоўку гэтай ракетнай сістэмы. І плюс паліва, якое, дарэчы, пакідае ў космасе і беларускі след. Наш вучоны Барыс Кіт у ЗША браў удзел у распрацоўках сродкаў сувязі для касмічных праектаў, а таксама ракетнага паліва. Там сейчас используются практически те же двигатели, те же топливные компоненты. И, в общем-то, и на космическом корабле, и на ракете. Это, в общем, классические компоненты. На ракете это кислород-водород. На космическом корабле это диметилгидрозины, это тетроксид азота. Многие космонавтики мира пользуются этими компонентами. Пра беларускага вучонага Барыса Кіта лукашэнкаўскія медыі згадваць не любяць. Пасля другой сусветнай вайны ён працаваў на развіццё касмічнай праграмы ЗША, якая лічылася часткай вайскова-тэхналагічнай канкурэнцыі з СССР. Юлія Цяльпук, Белсат. Дарацца кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету у дыпламатычных пытаннях Дзеніс Кушчынскі працягвае візіт у Вашынгтон. Там ён правёў шэраг сустрэчаў з высокапастаўленымі амерыканскімі чыноўнікамі, з прадстаўнікамі Белага дому і Дзярждэпартаменту ЗША. Размовы адбыліся з намеснікам дарадцы ў нацыянальнай бяспецы ЗША Энді Бейкерам, старэйшым дырэктарам у справах Еўропы і Расіі ў Радзе нацыянальнай бяспекі Чарльзам Маклохлінам. Таксама ён сустракаўся са спецпасланнікам прэзідэнта ЗША ў справе Беларусі Джонам Коулам і намеснікам памочніка дзяржсакратара Крысам Смітам. Паводле Кучынскага перамовы былі вельмі прадуктыўныя, аднак іх падрабязнасці не раскрываюцца.
Ён падзякаваў амерыканскаму боку за намаганне вызвалення беларускіх палітвязняў. Як адзначалася раней, адна з мэтаў візіту Кучынскага пераканаць амерыканскіх партнёраў не ціснуць на краіны еўразвязу ў справе магчымых паслабленняў санкцыяў супраць афіцыйнага Менску. Міністэрства інфармацыі прыпыніла дзеянне пасведчання аднаго з найстарэйшых прыватных выдавецтваў Беларусі «Тэхналогія». Фармальна праз парушэнне тэрмінаў падачы дакументаў. Навукова-вытворчы кааператыў «Тэхналогія» працаваў з канца 80-х гадоў і спецыялізаваўся на выпуску кніг, у тым ліку на беларускай мове. Повод для Міністэрства інфармацыі дзеяння пасведчання прыпыненае праз тое, што выдавецтва не своечасова апавясціла пра змены звестак, якія падлягаюць унясенню ў дзяржаўны рэестр. Аднак гэтаму рашэнню папярэднічалі падзеі сёлета ў лютым, калі сілавікі правялі серыю ператрусаў у выдаўцоў, распаўсюднікаў кніг і прадпрымальнікаў. Шэраг асобаў былі затрыманыя, у тым ліку заснавальнік тэхналогіі Вацлаў Богданович, яго жонка Алена і дочкі Антаніна і Вікторыя. Пазней усіх, апроч Вікторыі, Богданович вызвалілі. Таксама затрыманы галоўны рэдактар выдавецтва Дмітрый Санько. Лукашенко заявіў, што Менск і Масква робяць усё магчымае для зніжэння вайскова-палітычнай напружанасці ў свеце, а Пуцін падкрэсліў роўныя правы і магчымасці на тэрыторыі саюзнай дзяржавы. Кіраўнікі краінаў павіншавалі адзін аднаго з днём адзінства народаў Беларусі і Расіі. Дамову аб супольнасці дзяржаву падпісалі 30 гадоў таму. Пра тое, што гэта за ўтварэнне і каму насамрэч патрэбнае, наступны сюжэт. Крычаў прымае гасцей са Смаленшчыны, рапартуюць мясцовыя медыі. У школах краіны ладзяць тэматычныя імпрэзы, а праўладныя тэлеграм-каналы публікуюць ролики, присвечанные 30-годдзю яднання народаў Беларусі і Расіі. Наше союзное государство – это сильное основание для мира. Самым цынічным святам назвала Дзень яднання Святлана Ціханаўская. Праўда ў тым, што гэтае яднанне толькі шыльда, за якое ўсё заўсёды выглядае наступным чынам – павольнае знішчэнне нашай ідэнтычнасці і незалежнасці. Эканамічная інтэграцыя Беларусі з Расіяй была адным з пытанняў на рэферэндуме 1995 году, а 2 красавіка 1996 Лукашенко і Ельцин падпісалі пагадненне пра беларуска-расійскую супольнасць. Многія эксперты сыходзяцца на думцы, што такім чынам Лукашенко разлічваў увайсці ва ўладу ў Маскве. Беларусы ж не пагаджаліся з інтэграцыйнымі планамі. У Менску адбылося масавае шэсце. Людзей затрымлівалі і білі. З тых амбітных планаў сёння працуюць вышэйшы дзяржаўны савет і савет міністраў саюзнай дзяржавы. Дзеюць прывілеі ў гандлі і свабоднае перамяшчэнне працоўнай сілы. Але няма ні адзінай валюты, ні супольнага грамадзянства. І ўвогуле інтэграцыя доўгі час стаяла на месцы. Бакі распрацоўвалі чарговыя дарожныя карты, а рэжым Лукашэнкі атрымліваў танныя газ і нафту. Асноўнай мэтай Расіі была ўтрыманне Беларусі ў сферы сваіх уплываў, што было ў 100% зроблена дзякуючы інтэграцыйнаму працэсу. Расія забяспечыла стабільнае існаванне аўтарытарнай сістэмы Беларусі на працягу гэтых 30 год. І персанальныя гарантыі для Лукашенка, персанальнае забеспячэнне для ягонай улады. Пацярпела ж ад гэтага яднання самастойнасць Беларусі, бо рэальная інтэграцыя паглыбілася праз вайсковую ды энергетычную залежнасць Менску ад Масквы. Беларусь фактычна ўцягнутая ў вайну супраць Украіны, у тым ліку з нашай тэрыторыі расійскія войскі ўчынілі напад. В декабре заступил на боевое дежурство в Беларуси, как мы с вами и договаривались, ракетный комплекс «Орешник». А паводле падлікаў Белполу не менш за 120 беларускіх прадпрыемстваў сёння наўпрост ці ўскосна працуюць на расійскі вайскова-прамысловы комплекс. Падтрыманне агрэсіі Расіі супраць Украіны не адпавядае нацыянальным інтарэсам дзяржавы Беларусі, беларускаму народу. Ён таксама прадаў знешнюю палітыку. Беларусь галасуе толькі так, як хоча Масква на ўсіх міжнародных форумах і не мае самастойнай знешняй палітыкі. Небяспечнымі для незалежнасці Беларусі выглядаюць і актыўныя заклікі ў Расіі да перасялення ў нашу краіну. Асабліва на фоне прынятага летась у кастрычніку закону, які дазваляе расейцам з відам на жыхарства ў Беларусі удзельнічаць у мясцовых выбарах. Ірына Дарафейчук, Белсад.
А вось сілавікі Беларусі і Расіі дэманструюць цалкам практычнае яднанне ў сумесным пераследзе і пакаранні людзей. На запыт пракуратуры Беларусі у Расіі пакаралі жыхара Смаленскай вобласці. Ён падчас пратэстаў 2020 года адправіў паведамленне вайскоўцу ўнутраных войскаў МУС Беларусі. У ім следства угледзела пагрозу гвалту ў сувязі з выкананнем службовых абавязкаў. Паколькі Расія не выдае сваіх грамадзянаў, экстрадыцыя была немагчымая. Тады Генпракуратура Беларусі перадала матэрыялы крымінальнай справы расійскаму боку. У выніку мужчына быў прыцягнуты да адказнасці, а ў судзе абвінавачаны цалкам прызнаў віну і раскаяўся. Суд прызначыў яму штраф $620 у эквіваленце. Акрамя таго, на карысць беларускага сілавіка спагнаная кампенсацыя маральнай шкоды яшчэ $1250. Занадта стрымана і шэра для былой зоркі рэаліці-шоу, а яшчэ неінфарматыўна. Гэтак сусветныя СМІ апісалі выступ Дональда Трампа, якога так чакалі, як самыя амерыканцы, гэтак і сусветныя рынкі. Ці стала больш зразумела, калі скончыцца аперацыя ў Іране, прамову паслухаў Антон Бяздольны. Дональд Трамп выступіў з тэлезваротам да нацыі, які анансавала выданне «Вашингтон-Пост», прысвечаны ён быў вайне ў Іране. Трамп чакана расказаў пра неверагодныя поспехі амерыканскага войска ў барацьбе з Ісламскай рэспублікай. Дзякуючы дасягнутаму прагрэсу я магу сёння ўвечары сказаць, што мы ідзём па шляху да хуткага выканання ўсіх ваенных мэтаў Амерыкі. Вельмі хутка мы будзем наносіць ім надзвычай моцныя ўдары на працягу наступных 2-3 тыдняў. Мы вернем іх у каменны век, дзе ім і месца. Тым часам перамовы працягваюцца, змена рэжыму не была нашай мэтай. Акрамя таго, Трамп падзякаваў сваім саюзнікам па Блізкім Усходзе за дапамогу і закрануў тэму падвышэння цэнаў на паліва, якое і справакавала вайсковая аперацыя ЗША. У любым выпадку, калі гэты канфлікт скончыцца, праліў Хурмузскі адкрыецца сам па сабе. Ён проста натуральна адкрыецца. Яны захочуць прадаваць нафту, бо гэта ўсё, што ў іх ёсць, каб спрабаваць аднавіцца. Пастаўкі адновяцца, і цэны на газ хутка знізяцца. Цэны акцыяў хутка зноў вырастуць. Шчыра кажучы, яны і не вельмі моцна знізіліся. Пры гэтым заданне разблакаваць пратоку ён перанакіраваў еўрапейскім партнёрам, якія павінны ўзяць на сябе смеласць і ўступіць у аперацыю, або купляць нафту ў ЗША. Тым не менш, пра выхад з НАТО, як чакалі некаторыя СМІ і эксперты, Трамп у сваёй прамове не згадаў. Але ў размовах са сваім атачэннем амерыканскі прэзідэнт працягвае развіваць тэму выхаду Злучаных Штатаў з Паўночна-Атлантычнага альянсу. Очень сложно выйти из Североатлантического альянса США. Если только все страны не проголосуют за выход США, это очень сложно сделать. И сложно это сделать, потому что есть закон, который усложнил выход США из Североатлантического альянса. Закон был принят в первый срок Дональда Трампа, потому что тогда он в открытую много говорил о выходе из альянса. И автор этого закона — нынешний госсекретарь. Як піша Reuters, пасля 19-хвіліннага выступу Трампа цэны на нафту яшчэ больш выраслі, а рынкі абваліліся, бо кіраўнік ЗША не змог абазначыць дакладныя тэрміны заканчэння распачатай ім вайсковай кампаніі. Рэйтынг самога гаспадара Белага дома абваліўся да 36%, найменшага паказніка з часу яго вяртання да ўлады. Сярод прычынаў медыя называюць няздольнасць Трампа патлумачыць прычыны і задачы атакі на Іран. Антон Бяздольны, Белсат. У Гомлі пачалі аднаўляць дом, разбураны пасля выбуху ў адной з кватэраў. Паводле гарадскіх уладаў будоўля будзе ісці ў 2 этапы. Падчас першага плануюць аднавіць разбураную участку пад'езду. Следующий шаг – это капремонт подъезда и ремонтные работы. Замена коммуникаций, там, где смонтированы будут новые изделия, устройства инженерных сетей и отделка квартир. Тэрмінаў заканчэння працаў не прыводзяць, але раней называлі лета гэтага года. Выбух у кватэры на вуліцы Косарава здарыўся ў сярэдзіне снежня, якраз перад пачаткам усебеларускага народнага сходу. Імаверна, з гэтай прычыны ўлады хавалі інфармацыю пра здарэнне. Першапачаткова паведамлялася, што абышлося без ахвяраў, але пазней пры разборах завалаў знайшлі цела жанчыны. Афіцыйна лічыцца, што гэта быў выбух газу праз няспраўнасць газавага абсталявання. Незалежныя медыі пісалі пра няслушнасць такой версіі.
2 красавіка не толькі дзень яднання Расіі і Беларусі, але яшчэ і сусветны дзень інфармавання пра аўтызм. Разлад аўтыстычнага спектру мае адзін са 127 чалавек, кажа Сусветная арганізацыя здароўя. Медычныя эксперты не лічаць аўтызм хваробай. Гэта хутчэй набор асаблівасцяў нейраразвіцця. Найчасцейшыя яго рысы, цяжкасці ў камунікацыі і сацыяльным узаемадзеянні, адрозненні ў сенсарнай апрацоўцы інфармацыі з наваколля і паўтаральныя паводзіны. Даследаванні абвяргаюць прычынную сувязь паміж аўтызмам і прышчэпкамі. Таксама не маюць навуковага абгрунтавання леташнія заклікі прэзідэнта США Дональда Трампа не прымаць парацетамол цяжарным жанчынам. Маўляў, гэта падвышае рызыку развіцця аўтызму ў дзіцяці. Напрыклад, брытанскае ўпраўленне рэгулявання лекавых сродкаў заявіла, што прыём парацетамолу падчас цяжарнасці бяспечны. Сацыялізацыя і інклюзія дзяцей і дарослых з аўтызмам, то бок доступ да адукацыі і працы, былі ў цэнтры ўвагі недзяржаўных арганізацый, якія займаліся пытаннем аўтызму ў Беларусі. Сёння, як найменей 2 з іх у стане самаліквідацыі. Яшчэ некалькі значных дабрачынных супольнасцяў перасталі абнаўляць свае сацсеткі. У дзяржаўных медыях тэму аўтызму ўздымаюць з кожным годам радзей. Выбух шаленства зафіксаваны на Берасцейшчыне. Пра рэзкі рост выпадкаў выяўлення смяротна небяспечнага захворвання паведамляе праўладны тэлеграм-канал «Первый регион». За 2 месяцы 2026-го ў вобласці выявілі 25 выпадкаў захворвання. Гэта ў 5 разоў болей за аналагічны леташні перыяд. Большасць выпадкаў прыпадае на Берасцейскі і Маларыцкі раёны. Штодня ў гарадскі шпіталь хуткай дапамогі звяртаюцца 2-3 пацыенты. Вірус шаленства перадаецца праз сліну, напрыклад, праз укусы. Пераноснікамі могуць быць як дзікія жывёліны, гэтак і хатнія гадаванцы. Медыкі рэкамендуюць рабіць ім штогод прафілактычныя прышчэпкі. На этапе клінічных сімптомаў шаленства мае 100% лятальнасць, калі вірус трапляе ў нервовую сістэму. Выратаваць заражаную жывёліну ці чалавека немагчыма. Цяпер амерыкана ў Беларусі называецца «Наша кава», прынамсі ў сетцы «Макбай». Такім чынам споўнілася чарговае пажаданне Лукашэнкі, які знянацку запатрабаваў змяніць слова «амерыкана» на нешта беларускае. І такія капрызы выконваюцца далёка не ўпершыню. Марыя Сысой. Сегодняшнего дня в Макбай американ называется «Наша кава». Считаю название «Огонь». Не прайшло і месяца з моманту, як Лукашенко наведаў Макбай і выдаў геніяльную ідэю прыдумаць новы неймінг для чорнай кавы. Замест усім зразумелага, але не патрыятычнага. Американо надо переименовать в белорусский бренд. В скобочках пока пиши «американо», когда привыкнут, тогда... Черный кофе. Да. У Макбай, створаным пасля выхаду сеткі «Макдоналдс» і на яе базе, ідэю зрэалізавалі з заўважным энтузіазмам і цэлай піар-кампаніяй. І нават не сталі дапісваць у дужках «американо». Напрыклад, вось так гэта выглядае ў англамоўнай версіі аплікацыі. Як кажуць, плюс за беларускую мову, але што ідзецца менавіта пра чорную каву, не асабліва зразумела. Он человек уже пожилой, и судя по тому, как он прожил свою жизнь не очень со стабильной психикой, мы, чиновники, не мы, чиновники будут выполнять его приказы и указы. Если они американо переименовали в какой-то другой кофе, при этом зерна с той же Америки, да, везут, или с Европы, и для них это норма, то дальше будет хуже. Толькі за апошнія паўгода Лукашенко здзівіў некалькімі выбрыкамі, якія часам смяшылі, а часам і абуралі беларусаў. У пачатку лютага загадаў уключаць вулічнае асвятленне не о 6, а о 8 вечара. Эксперымент тады працягнуўся прыкладна 1 дзень і спыніўся пасля 1000 скаргаў і відэо ў садсетках. У студзені ў маразы каля -15 прапанаваў знізіць тэмпературу ў трубах, маўляў, каб іх не прорывала. Чиновнику проще выполнить абсурдный приказ Лукашенко, насколько бы он не был абсурдный, чем не выполнить этот приказ абсурдный и оказаться под молотом наковальни. Я видел его горящие глаза, когда он был в Северной Корее. У него глаза горели, он мечтал, он смотрел на свою мечту, по сути. А ў кастрычніку Лукашенко ініцыяваў маштабныя рэйды ДАІ па беларускіх запраўках. Нагодай сталіся нібыта чэргі на АЗС праз тых, хто не запраўляецца, а проста п'е там каву. Марыя Сысой, Белсат.
На вуліцы красавік, але сіноптыкі папярэджваюць, яшчэ рана хаваць зімовыя рэчы. На наступным тыдні чакаецца значнае пахаладанне, ды нават снег. Больш навінаў у нашых сацыяльных сетках і на старонцы belsat.ru. Тым часам інфармацыйны вечар мы працягваем, і спадарства чакае студыя Белсат, якую мы правядзем разам з Алесем Залеўскім. Вітаю, гаспадарства. Сёння у нас асноўная тэма круціцца вакол лічбы 30. Дзяржаўныя грошы для сямейнага бізнесу. Вось так журналісты бюро выявілі. Праект, звязаны з унукам Лукашэнкі, можа атрымаць да 30 мільёнаў рублёў крэдыту. Абмяркуем з аўтаркай расследавання Ксеніяй Вязнікоўцавай. І яшчэ 30 гадоў саюзу з Расіяй на фоне новай хвалі схаванай мабілізацыі на вайну у РФ. Даведаемся, ці у Беларусі ёсць шанец выйсці з гэтай залежнасці. Ну што ж, шчыра запрашаем у наш эфір і не забываемся галасаваць у нашым апытанні, пра якое крышачку пазней. Залеўскі, Віталь Бабін у жывым эфіры, і сёння пытаемся, ці вы святкуеце гэтае цудоўнае свята 30годдзя яднання народаў Беларусі і Расіі. Так, не, альбо вы лічыце гэта цынічным святам, як ужо выказалася спадарня Святлана Ціхановская. Калі ласка, галасуйце, а тэму яшчэ абмяркуем неўзабаве з Віталем Цыганковым. Так, пакуль жа да больш гарачых, а не юбілейных тэмаў. Дзяржаўныя грошы для сямейнага бізнесу. Журналісты бюро выявілі кампанію, звязаную з унукам Александра Лукашэнкі. І гэтая кампанія можа атрымаць да 30 мільёнаў рублёў крэдыту з бюджэтнай праграмы. Як працуе гэтая схема і хто насамрэч стаіць за праектам? Ужо неўзабаве ў нашым эфіры журналістка-расследавальніца Ксенія Вязнікоўцава, а пакуль фактура. Паводле расследавання гаворка пра кампанію сезон упакоўкі, якая плануе пабудаваць вытворча-складскі цэх у зоне Бремена-Ворша, так званым аршанскім афшоры з падатковымі і іншымі льготамі. 20% кампаніі належаць унуку Лукашэнкі Александру Лукашэнку-малодшаму. Яшчэ 80% фірме «Марскія сезоны», звязанай з бізнес-лэдзі Людмілай Няронскай, блізкай да сям'і Лукашэнкі. У гэтай жа структуры працуюць сваякі, зяць і сват Віктара Лукашэнкі. Раней журналісты ўжо звярталі ўвагу на гэтыя сувязі, але цяпер упершыню з'яўляецца канкрэтная лічба да 30 мільёнаў дзяржаўнай падтрымкі. І зяць, і сват, і жук і жаба, як той казаў. Ну і яшчэ так, што аўдыторыя часам крытыкуе нас, што вельмі шмат Лукашэнкі. Лукашэнак ужо вельмі шмат, проста аб'ектыўна у дзяржаўных і бізнес-справах у Беларусі. І хутка пра праўнукаў, напэўна, таксама будзем размаўляць. Усе адгалінаванні. А пакуль ужо Ксенія Вязнікоўцава, журналістка бюро медыа, расследавальніца з намі на відэасувязі. Прывітанне. Вечер добрый. Добрый вечер. Ксения, ну не першы раз мы ўжо з вами неяк размаўлялі, вы рабілі вялікае расследаванне таксама пра унука Александра Лукашэнкі, но тут бадай што прынцыпова новае, прынамсі, што я пабачыў, вось гэта канкрэтная лічба з'явілася ў 30 мільёнаў рублёў крэдытнай падтрымкі для гэтай кампаніі. Для вас што было новым, так, і якія вы робіце з гэтага высновы? Ну, на самом деле, никаких новых выводов мы из этого сделать не можем, потому что, в принципе, все и так довольно-таки понятно. Еще с тех пор, когда была зарегистрирована эта компания «Сезон упаковки», в принципе, было понятно направление, в каком она будет работать и что примерно из себя будет этот бизнес представлять. Просто на сегодняшний день мы уже точно знаем, что это будет производственно-складской цех, что они запускают строительство предприятия, и самое главное, что мы узнали, что оно все-таки будет базироваться непосредственно в аршанском офшоре, в Бремена-Орша. Я бы хотела сконцентрировать внимание, что здесь даже, наверное, важно не то, что им выделили кредит там, до 30 миллионов, точная сумма пока неизвестна. Потому что если брать, например, партнерку Александра Лукашенко-младшего, Людмилу Неронскую, то на строительство завода в Витебске ей государство выделило кредит в размере 240 миллионов рублей. Поэтому 30 на этом фоне выглядят, конечно, не так существенно, да, но самое
главное, что они будут располагаться в Бременно-Орше. Особая экономическая зона предполагает и особый налоговый режим, да, то есть изначально уже предприятие внука Лукашенко и Людмилы Неронской попадает в такую неравную экономическую битву с другими предприятиями, потому что там практически нет вообще никаких, по сути, налогов, да, то есть и, ну, конечно же, на старте, еще не успев построиться, у сезона упаковки будет предприятие более конкурентно способное, более выигрышном положении, Ксения. нежели там какие-то государственные предприятия, либо другие частные. Сеня, я правильно зразумеў, што мала таго, што дзяржава дае выгодныя крэдыты, так, бюджэтныя грошы на гэтае прадпрыемства, якое належыць у тым ліку вось гэтым сваякам ці блізкім да Лукашэнкі, дык гэтыя прадпрыемствы ў выніку яшчэ будуць менш плаціць падаткаў у дзяржаўны бюджэт, чым бы гэта рабілі іншыя прадпрыемствы, которые не знаходзяцца ў гэтай зоне. Да, безусловно. Например, завод Людмилы Неронской, он располагается в экономической зоне Витебск. Там тоже есть определенные льготные условия, но они, безусловно, несравнимы с теми, какие предлагает особая экономическая зона. Она не зря называется особой, и не только благодаря своим льготам и преференциям, которые лично выделил Александр Лукашенко-старший. В первую очередь она особо тем, что там совершенно нет посторонних. Там базируются в основном компании кошельков Лукашенко, Александра Зайцева, Рузэкспедиция, например, его новый завод по производству кондитерских сладостей Ордита и другие предприятия, которые связаны с Александром Зайцевым, либо непосредственно с кошельками Лукашенко. То есть, грубо говоря, любое предприятие, любой бизнесмен, который захочет как бы такие же особые экономические условия для себя, он просто их не получит, потому что их там просто не пустят. Эта зона создана для того, чтобы там зарабатывал и экономил на налогах очень избранный круг людей. Ксения, наколькі пашырыўся бізнес Людмілы Неронскай за апошнія гады, бо в прынцыпе і ў іншых расследаваннях вы ўзгадывалі пра ейныя рыбныя інтарэсы ў Беларусі, і чаму гэты чалавек карыстаецца такой ласкай у сям'і Александра Лукашэнкі? Ну, по сути, как бы бизнес Людмилы Неронской, он за последний год и разросся. Мы очень пристально за ним следим и фиксируем каждую созданную компанию. И теперь это уже, наверное, такой какой-то даже рыбный холдинг, не столько вот компания. То, почему они так обласканы властью, ответ очень прост, потому что это не ее личный бизнес. В этом бизнесе есть непосредственный интерес семьи Виктора Лукашенко. И благодаря нашим расследованиям мы уже просто массу раз окончательно доказали о том, что фактически это бизнес Виктора Лукашенко. Вообще сама Людмила Неронская, она близкая подруга Виктора и Лилии Лукашенко. Первый их совместный визит зафиксирован в 2019 году, когда они летали вместе в Арабские Эмираты. Тогда же проходил официальный визит Александра Лукашенко, он встречался там с шейхами. Вот. Кроме того, дети Людмилы Неронской и Виктора и Лилии, они учились в элитной гимназии номер 16 города Минска. Да, то есть у них они вместе справляли какие-то праздники, дни рождения и так далее. То есть можно говорить о том, что их взаимосвязь, она выходит за пределы плоскости каких-то просто там бизнес-интересов, да, это еще и какие-то человеческие отношения, безусловно. Ксения. Да, но по присутствию... Да. Так, бо у нас просто 2 хвілінки застаецца, на жаль, тэма натуральна цікавая. Вось вы ўжо сказалі пра Віктора Лукашенка, ёсць жа яшчэ Дмітрый Лукашенко, да, у яго спартовы клуб і таксама там куча бізнес-праектаў. Вось як гэта адбываецца ў сям'і, ці Віктор і Дмітрий па-брацкі дзеляць свае ўплывы, ці вы бачыце ўсё-такі недзе больш цэнтра, вакол якога з сыноў больш бізнесаў, больш уплыву ўлады фармуецца? Ну, на самом деле сложно так сделать какое-то умозаключение. Похоже на то, что несмотря на то, что они там родственники, братья, близкие люди по крови, тем не менее у каждого есть свой какой-то сектор экономики, который они разрабатывают, из которого получают доход. Да, у них есть пересечение по спорту, но все-таки Национальный олимпийский комитет и президентский спортивный клуб — это несколько разные организации, несмотря на то, что они выкачивают деньги из спорта и из госбюджета. Вот. Поэтому сложно предположить, что все условно складывается в одну какую-то скорбонку, и из нее там каждый себе берет, сколько ему нужно. Скорее всего, все-таки мы говорим о том, что у каждого есть свой какой-то интерес, свой сегмент бизнеса, и каждый из членов семьи, в том числе уже и жены, его контролирует.
Дзякуй вам вялікі за, здавалося б, 10 хвілін размовы, але вельмі грунтоўна, дэтальна. Дзякуй. Ксенія Вязнякоўцева, журналістка, расследавальніца з бюро медыа, была у нас у гасцях. Тым часам у Беларусі вводзяць адказнасць за, цытата, прапаганду гомасексуальнасці, бяздзетнасці і змены полу. Адпаведныя папраўкі ўжо ухваліў Савет Рэспублікі. Ці не азначае гэта, што пад пакаранне можа падпасці нават звычайны допіс у соцсетках або публічная размова на гэтыя тэмы? Хутка высветлім у размове з праваабаронцай вясны Святланай Глаўнёвай. Паводле законапраекта за прапаганду прадугледжаныя штрафы ад 20 базавых для фізічных асобаў і да 150 для юрыдычных. Калі ж інфармацыя, на думку ўладаў, дайшла да непаўналетніх, магчымыя грамадскія працы або адміністрацыйны арышт. Пры гэтым у адзін шэраг пастаўленыя гомасексуальнасць, бяздзетнасць і педафілія. Праваабаронцы раней заяўлялі, такія нормы супярэчаць міжнародным абавязанням Беларусі. Аналагічныя законы раней з'явіліся ў Расіі і паступова пашыраліся. Акрамя таго, уводзіцца і новая норма – адказнасць за незаконнае прадстаўленне Беларусі на міжнароднай арэне. Што менавіта гэта азначае, пакуль не тлумачыцца, але можа закрануць у тым ліку актывістаў і палітыкаў у эміграцыі. Праўкі законапраекту ўступяць у сілу пасля падпісання з боку Лукашэнкі. А тое, што ён падпіша такі закон, проста сумневу, я думаю, ні ў кога няма. На сувязі Святлана Глаўнёва, праваабаронца з праваабарончага цэнтру «Вясна». Добрый вечар. Вечар добры вам. Добрый вечар. Так, ну хаця такія навіны абмяркоўваем, але ўжо прывыклі, каму неяк, не нам у гэты добры вечар. Што гэта азначае на практыцы, вось гэтыя праўкі, которые цяпер прынялі, которые чакаецца падпісанне Лукашэнкі, дзе вось это будзе мяжа праводзіцца паміж размовай, постам у соцсетках і прапагандай. Калі я, напрыклад, напишу нешта пра гея, гісторыю ў соцсетках, ці не будзе гэта прапаганда, так? Ці я ужыю слова бяздзетны, ці проста я без дзяцей і все роўна шчаслівы. Ці гэта не будзе прапаганда? Так, сапраўды, тэрмін прапаганда даволі шырока можа трактавацца беларускімі ўладамі. І, па суці, нават нейкія фотаздымкі пар, нават без нейкага тэксту, яны могуць трактавацца як прапаганда, як сказана ў законапраекце гомасексуальных адносін. Таксама гэта датычыцца і бяздзетнасці, і аперацыі па змене полу. Тому так, ёсць вялікая рызыка, што будзе ўсё гэта трактавацца вельмі адвольна і вельмі шырока, і што такі крок вельмі моцна скажацца на ўсіх на ўсіх людзях з такой ідэнтычнасцю, ці якія прытрымліваюцца так. І, Фернандо, то яшчэ одно пытанне ў давесак. А вось тое, што яны хочуць таксама забараніць прадстаўляць за межамі Беларусі Беларусь, толькі з дазволу. Адпаведна, калі журналіст нейкі замежнік бярэ інтэрв'ю некага беларуса, і ён кажа, так, я беларус, я лічу вось так, то ён таксама парушае закон, атрымліваецца. Так, тут у дадзенай норме таксама патэнцыйна ёсць вялікая прастора для такога шырокага талкавання, а як мы ведаем, і беларускія ўлады, і суды не чураюцца гэтага, і калі ёсць магчымасць пераследаваць па нейкай норме, то і пераследуюць людзей. То у першую чаргу, як я бачу, гэта норма будзе затрагиваць прадстаўнічак дэмакратычных сіл і альтэрнатыўных дэмакратычных органаў, як Коордынацыйная рада, але патэнцыйна закране і праваабаронцаў, і журналістаў, і дэмакратычных палітыкаў, актывістаў, усіх, хто можа у нейкім публічнай прасторы з'явіцца на розных міжнародных івентах.
Тут цікава у тым ліку тое, што мы ўжо казалі за Алесем, што ў шэраг пастаўленыя гомасексуальнасць, бяздзетнасць і педафілія. Педафілія, зразумела, вельмі цяжкае злачынства, адназначна мусіць карацца згодна з крымінальным кодэксам ва любой дзяржаве. Гомасексуальнасць уже шмат гадоў, а можа дзесяцігоддзяў не лічыцца з медыцынскага пункту гледжання ввогуле хваробай нейкай альбо нейкім заганам. Бяздзетнасць. Тут прапаганда бяздзетнасці. Рыгор Заронак у нас бяздзетны, і ён таксама можа фармальна падпадаць. І прапагандыст. Все супадае. Все супадае абсалютна. Як можна было паставіць гэта, як можна паставіць знак раўно паміж гэтымі паняццямі? Спадарня Святлана. То пытанне павінна быць не да мяне, а да ўлад беларускіх, але так, сапраўды, вось такое пералічэнне ўсё в адным шэрагу. Это такая дадатковая стигматизация и уразливых групп, якими можно назвать и ЛГБТК людей, и бездетные люди, так само у неким сенсе уразливые, и те люди, якія хочуць больш даведацца інфармацыі пра змену пола, то гэта ўсё натуральна стигматизация, дыскрымінацыя і парушэнні права і на распаўсюд інфармацыі, і на атрыманне інфармацыі. Ну вось это было маё наступнае пытанне, уласна. Ці можна вось гэты сам законапраект і як законапраект пра прапаганду гомасексуальнасці і ўсё там пра скоску, што яны кажуць, ці можна вось эту прапаганду, гэты законапраект разглядаць уласна як прапаганда дыскрымінацыі, калі дзяржава фактычна вызначае, якія людзі і лад жыцця правільныя, а якія не. То бок это нават пачынаючы ад дэкларацыі правоў чалавека. Так, натуральна, гэта яна ёсць, і тут і прямая ўскосная дыскрымінацыя ёсць, і мы спадзяемся, што хутка на гэты законапраект адрэагуюць прадстаўнікі эксперткі ААН і таксама выкажуць нейкае сваё нейкі запыт, каб гэта заканадаўства не прыймалася. Це, канешне, мне падаецца, раз ужо парламент прыняў, то, як вы самі казалі, наўрад ці потым Лукашенко не падпішат гэта. А ўсё гэта азіраючыся на Расею, дзе, уласна, такія законы прымаюцца, з якой ужо Беларусь 30 гадоў будуе гэтак званую саюзную дзяржаву. Спадарня Святлана, ці гэтыя вось парушэнні міжнароднага права, яны могуць быць падставай таксама для дадатковым аргументам разгляду ў розных міжнародных структурах, дзе будуць разглядацца ў тым ліку злачынствы супраць чалавечнасці рэжыму Лукашэнкі, таксама як права на самавызначэнне людзей. Бо людзі, якія вызначаюць сябе як child-free, напрыклад, яны што? З'яўляюцца аўтаматычна па змоўчванню, як кажуць, злачынцамі ці адміністратыўнымі парушальнікамі. Заганнымі. Так, у прынцыпе, гэта можна разглядваць як зноў-такі частку такога вялікага пераследу ў грамадстве, пераслед гэта таксама злачынства супраць чалавечнасці, і мы спадзяемся, я спадзяюсь, што гэта і будзе адресавана ў хуткім часе ў міжнародных органах, у тым ліку групе незалежных экспертаў ААН, якая якраз і займаецца тым, што збірае звесткі, аналізуе наконт розных відаў злачынства супраць чалавечнасці ў Беларусі. І тое ж самае датычыцца і вось гэтай забароны выступаў, удзелаў у міжнародных мерапрыемствах, што, па суці, гэта такія рэпрэсіўныя меры для людзей, якія ў тым ліку распавядаюць і даносяць парушэнні правоў чалавека ў краіне. Ну вось апошнім тады пытаннем, як вы думаеце, Святлана, бо, як ужо сказаў Віталь, гэтыя нормы да нас прыйшлі з Расіі, дзе яны спачатку таксама былі адміністрацыйныя праўкі, адміністрацыйная справа, але паступова ўзмацняліся, цяпер уже ЛГБТ-супольнасць частка прызнаюць як экстрэмісцкай супольнасцю, як экстрэмісцкімі арганізацыямі і караюць уже крымінальна. Ці ў Беларусі вы бачыце такую магчымасць, што гэта будзе толькі пашырацца, а вось гэта толькі першая ластаўка?
Так, як ми бачимо вже довгий час, що Білорусь поступово становиться ось на гэтую сцежку капіравання гэтых практык датычна пераследу ЛГБТК-супольнасці, ЛГБТК-людзей, і тому, магчыма, ў будучыні так, калі не будзе прынята, напэўна, нейкіх мер, нейкіх рашэнняў, каб не прыцягваць такія рэпрэсіўныя практыкі, то так, можна чакаць у нейкім часе і крыміналізацыі гэтых дзеянняў. Так, ну і адключэнне інтэрнэту, што ўжо адбываецца ў Расіі. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Святлана Галаўнёва, юрыстка праваабарончага цэнтру «Вясна», была з намі на відэасувязі. Абмяркоўвалі мы апошнія правкі законапраекта у адміністрацыйны кодекс, які ўжо быў прыняты парламентам. Ну і, уласна, да, можа, асноўнай тэмай, калі глядзець на календар сёння, у Расіі новая хваля набору на вайну або ціхая мабілізацыя. Паводле звестак СМІ, расійскія ўлады фактычна уводзяць план для вышэйшых навучальных установаў і прадпрыемстваў, то бок ужо і студэнты, і рабочыя проста пойдуць. Ну, то план палягае на тым, каб гэтыя арганізацыі прадставілі людзей для кантрактнай службы у межах так званай СВА. На гэтым фоне ў Беларусі сёння адзначаюць дзень яднання з Расіяй, хоць сам Лукашенко апошнім часам усё часцей шукае кантактаў з Захадам і праз дыпламатыю, і праз сігналы суседзям. Роўна 30 гадоў таму, 2 красавіка 1996-го, Менск і Масква падпісалі дамову, якая паклала пачатак саюзнай дзяржаве. Пагадненне прадугледжвала глыбокую інтэграцыю ад агульнай эканамічнай прасторы і энергетычнай залежнасці да каардынацыі вонкавай і абароннай палітыкі. Сёння Беларусь застаецца ў саюзе з краінай, якая вядзе паўнамаштабную вайну ў рэгіёне і пашырае мабілізацыю. Ці мае ў такой канструкцыі Беларусь увогуле магчымасць, каб выйсці з так званай саюзнай дзяржавы і вярнуцца да нармальных адносінаў з суседзямі? Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік у нашай студыі. Добрый вечар. Прывітанне, Віталь. Паглядзеў я, ну, хоць ты не любіш, калі глядаць твою біяграфію, колькі табе год, але я паглядзеў у 96-м годзе журналіст Associated Press, таксама карэспандэнт расійскай незавісімай газеты, актыўна ў падзеях тых быў унутры. Радыё «Свабода» і газета «Свабода» – самае галоўнае. Ну, 96-97. І звалі гэтага карэспандэнта як? 96-м, так. Так. У 96-м, калі вось гэта ўсё адбывалася, вы пісалі пра гэты саюз, я паглядзеў, ну, тады гэта выглядала як такая тактычная гульня Лукашэнкі, вось ён толькі стаў прэзідэнтам, узмацняе ўладу. Ці ўжо тады у вас было адчуванне, што гэта надоўга і з сур'ёзнымі наступствамі? Давайте по порядку. Да, было адчуванне, што это пры Лукашэнку надоўга, паколькі ўжо в 95-м годзе, праз год пасля свайго абрання, ён зрабіў рэферэндум, у якім, ну, падавіў апазіцыю, так сказать, знішчыў аднаасобную дзяржаўнасць беларускай мовы, зрабіў дзяржаўную рускую мову, і там яшчэ былі пытанні пра герб і сцяг, як мы добра ведаем, і пра інтэграцыю з Расіяй у тым ліку. Там было пытанне на рэферэндуме 95-го года. І было зразумела, што ён гэта пачне. Уже тады, в 95-м годзе, ён сказаў не публічна, але гэта апублічылі его былыя паплечнікі, здаецца, Федута. Ён сказаў: «Беларусь для мяне пройдзены этап». Стала зразумела, што ён, вот гэта ідэя інтэграцыі, ён, безумоўна, мае на ўвазе не толькі галоўнае, так сказать, сесть на расійскую іглу дапамогі, паколькі вот пасля таго, як ён в 95-м правёў гэты рэферэндум, ён вырашыў, што не трэба ніяк нічога прыдумваць, там рэформы, нейкія адносіны з Захадам складаныя, і Захад, дзе трэба дэмакраты і правы чалавека. Я проста пачну інтэграцыю з Расіяй, і за гэта Расія мне будзе плаціць. То, што называецца газ і нафта в обмен на пацалункі. Так рэальна было. Ён гаварыў пра расійскія прамовы, ён зрабіла расійскую мову дзяржаўнай, за гэта Расія яму плаціла. А потым гэта такая, ну, рацыянальная, скажем, рацыянальныя матывы в яго палітыцы, але был і аб'ектыўна такі асабісты нерацыянальны матыў, гэта менавіта шапка Манамаха. Сапраўды, як ён сказаў, Беларусь для мяне пройдзены этап, такое галавакружэнне ад поспехаў, ён усіх перамагае, ён вырашыў, што на фоне гэтага слабога
і хворага Ельціна з малым рэйтынгам, ён можа яго перамагчы і стаць прэзідэнтам Расіі, стаўшы кіраўніком нейкай аб'яднанай расійска-беларускай дзяржавы. Так што ў гэтай інтэграцыі быў і такі сэнс, вось акрамя таго, што проста сесці на, так сказать, на шыю на карак Расіі эканамічны, што яму ўдалося і ўдавалася даволі доўгія гады. Другейшае было жаданне яго прыйсці ў Кремль в якасці кіраўніка аб'яднанай расійска-беларускай дзяржавы. А гэтыя мары, яны разбурыліся аб рэчаіснасць, калі Пуцін прыйшоў да ўлады? Так, менавіта. Все шло до таго, што Ельцин сапраўды слабы, Ельцин падбіраў себе нейкіх паслядоўнікаў, пераемнікаў, якія адзін за адным не задавальнялі. Там, тым ліку, там і Немцоў нейкі час быў дэмакрат, і там Степашин, там Чубайс. Ну, Чубайс не быў в якасці пераемніка, але вот каго ён падбіраў, і все не падабалася. І вось нарэшце ён знайшоў таго, хто яму спадабаўся, так? КДБшніка Пуціна. І Лукашенко гэта было канец яго мары, бо Пуцін адразу... Там был раздрай в России, там было, что фракция там Лужкова-Примакова в Державной Думе, она имела больше, чем эта проуладная фракция Черномырдина, якая была за Ельцина. Але Путин пришел, все переломил, спочатку олигархов, потом и оппозицию, и так консолидовал уладу в своих руках, что ни на про якую уже магчимость шапки Мономаха здобыть уладу России не была размова. И тады Путин и сказал, ну, коли вы так хочете интеграцию, давайте 6 областями долучайтесь. Лукашенко там, это было в России, промолчал, приехал в Минск и сказал, нават Сталин такого николи не ображал, так белорусский народ. И он зразумел, что сапраўды в этой интеграцию можно заиграться, тем больше не с этим широкая душа Ельциным, а с этим циничным хитрым КДБшником можно заиграться. И он начал поводить по-своему. И он начал трошки отбиваться от интеграции, и он начал умацовывать всякие структуры, ну, структуры суверенитета, структуры улады. И он фактично с того часу уже там спочатку, может быть, там нулевых, он уже фактично отбивался. И самый пик был в 19-м году, когда, он, памятаете, были гэтые так званые мапы интеграционные, и он просто на такой конфликт пошел с Россией, что это протягивалось до выборов 20-го года. До речі, уже все забыли про это карты, их там было 19 ці 20, их там неяк аб'ядноўвалі, частку выніку подписали, частку дагэтуль не подписаныя. Основное пытанне сёння, выдатны такі экскурс ты зрабіў, так, як это все развівалася, эволюцыянавала эта думка Лукашэнкі па інтэграцыі з Расіяй. Ці ёсць дарога назад? Інакш, ці ёсць бяскроўная дарога назад? Безумоўна, безумоўна. Як это адбываецца? Ну, цяжка сказаць людзям, якія вот жили в Советском Союзе, кто-нибудь из них мог уявить, что Советский Союз развалится еще при их житті. По-перше, большинство про это не думала, не марила, ну, же тех же другие, больше такие, ну, скажем, диссидентские, там, про это думали, але не верили, что это может отбыться когда-нибудь при их житті, застой будет навечно. Союз развалился. Мы не ведаем, что будет сегодняшняя Россия. Я в огуле прихильник того, что нечаканные для России и у России подеи могут отбыться худшей, чым мы думаем. Ёсць шмат там таких, ведаеце, філосафаў, якія разлічваюць нейкія гістарычныя перыяды, і вот 35-36 гадоў это нейкі такі стабільны перыяд, там 17-53, з 53 по 89, і вось зараз заканчивается другі, ну, трэці вот гістарычны перыяд, там з 90 по 25-26, што ў Расіі павінны настаць нейкія кардынальныя перамены. Я, дарэчы, з'яўляюсь прыхільнікам этого погляда, но не абавязкова 26-м, а то, што в Расіі вот цяперашняя структура, якая здаецца железабетоннай, яна падыходзіць да нейкага свайго лагічнага канца, ці это будзе звязана з вайной, а гэта рэдка, так сказать, не супадае. Звычайна вайна падштурхоўвае все працэсы, і працэс развалу улады ў Расіі, развал грамадства Расіі, ён, безумоўна, гэтая вайна падштурхне. Тым больш, што не відаць варыянтаў, дзе Расія можа атрымаць нейкую яркую перамогу в этой войне. Пакуль жа у Расіі знікае інтэрнэт, так, і змяншаецца, заканчваецца інтэрнэт, і заканчваюцца салдаты на вайну, нават студэнтаў збіраюцца цяпер мобілізаваць. Які не маглі уявіць яшчэ 2-3 гады назад, што будзе ў іх у іхняй краіне. А цяпер, так, па разнарадцы кожная ВНУ. Ты кажаш пра палітычны аспект, ці магчыма так вось вярнуцца нам назад з гэтай залежнасці, а вось Беларусь пад Расіяй, ці гэта навякі, як сёння шмат, дзе казалі афіцыйныя асобы, у тым ліку на ўрачыстасцях, якія сёння адбываліся, ці адыход ад уплываў Крамля магчымы і пры Лукашэнку?
На гэтае пытанне ў інтэрв'ю з Гафірай Жук адказаў адзін з самых аўтарытэтных эканамічных даследчыкаў Беларусі Павел Данейка. Паводле яго ключавой падзеі ў гэтай гісторыі, так як і кажа Віталь, можа стаць мірная дамова па выніках вайны ва Ўкраіне. Мирный договор – это будет шанс Лукашенко опять попробовать повернуться на Запад. То есть давайте... У него нет политической ориентации. Запад, Россия и так далее. У него есть одна ориентация. Это максимизация его личной власти. Сейчас он под Путиным в большей мере, чем раньше. И уход на Запад – это уход из-под власти Путина. Повернуться на Запад для него сегодня означает укрепить свою власть. Понимаете? Личную власть. И он будет пытаться это сделать. Каким способом, не знаем мы. Может быть, он эту казахскую модель возьмет, еще что-то. Но оставаться в нынешней ситуации долгое время невозможно. Шановне господарство, всю размову з Павлом Данейкай надзвичай цікавую глядзіце на нашым канале Белсат Лайв, не на Белсат Ньюс. Лінк да гэтай размовы ўжо ёсць у чаце трансляцыі. Віталь, можа, тады не варта сапраўды, як кажа Павел Данейка, чакаць, пакуль Расія сама разваліцца ці настолькі аслабне, пакуль што это адзіны варыянт нашага адыходу ад Расіі, бяскроўнай, так, які разглядаецца. А вот сапраўды можа быць і такі трошкі перыяд, калі яшчэ вось гэтай мірнай дамовы, як цяпер, калі яшчэ не да канца ясна, хто там перамог, хто прайграў у гэтай вайне, але ўжо варушняк ёсць, ужо ёсць рада мір, ужо Лукашенко куды ісці ездзіць. Можа, вось гэта таксама акно магчымасцяў? Ну, я б сказал, что так хутка все гэта не можа адбыцца, і калі ты спытал, я казал пра ўвогуле, што это не назаўсёды, не назаўжды, але не трэба тут мець ілюзіі, это будзе нелёгка. Перш за ўсё за той эканамічнай залежнасці ад Расіі, якое яна мае, але, напрыклад, калі вспоминаць той же савецкі час, то Эстонія мела намнога большую залежнасць ад Расіі, чым Беларусь в 91 годзе. Калі Беларусь, частка таваров шла яшчэ там в іншыя рэспублікі СССР, Украину, Казахстан, то в Эстонии там у нас было 70%, у них было там за 90% залежность от России. Теперь там их с Россией там пару процентов гандлю. И они переориентовались, за эти 30 годов было бы ожидание, был бы настрой, тем больше, что эта переориентовка... До 20-го года и у нас было 40%, около 40% только из России. Ну так, там вот Лукашенко, что вот в эти часы, он ставил задачу три трети, треть на Россию, треть на Евросоюз, и треть на третьи краины, третий свет. Так, это не тяжко зрабіць, умовно скажем, завтра все гэтыя беларускія нафтапрадукты зноў пойдуць на захад, это адным свистком робіцца, это не трэба там цяжкага пераабсталявання, для этого все готово. Так что нельга казаць, что гэта адначасова лёгка, але ну тут і праблемы з, скажем так, арыентацыяй геапалітычнай насельніцтва і з панаваннем там рускай культуры і рускіх СМІ ў Беларусі, то бок тут не толькі эканоміка, але беларусы такія практычныя людзі. Я уже не приводил, здаецца, в нашем эфире прыклад, что за все годы доследования социологичных самый низкий рейтинг России был приблизно вот до Путина, до прихода в 99-м году, когда была война в Чечне другая, там и Путин, и когда Россия была наибольш такая, то, что мы называем ослаблена. Там был бардак, там не было улады надейной, ну, с пункту гледжання, так сказать, российцев и белорусов. Там был этот кризис 98-го года. На той момент это было там ледь не там 15-20% за інтэграцыю з Расіі, а астатнія за не ўваход нікуды, альбо за інтэграцыю з захадам. То бок, толькі калі Расія пачынае аслабіваць, беларусы, тыя ж самыя, якія нібыта себе в нейкіх пытаннях называюць прарасійскімі, становяцца абсалютна прабеларускімі, празаходнімі. Такі у нас цынічна практычны народ. Шмат разоў разважалі у тым ліку ў праграме «Двубой», ці магчымы лукашызм без Лукашэнкі, а ў мяне пытанне, ці магчымая саюзная дзяржава без Пуціна і Лукашэнкі, калі яны сыйдуць, памруць, сыйдуць, не ведаю, у нябыт. Вось гэтая ідэя, ці ёсць тыя прыхільнікі гэтай ідэі, гэтага мёртвага стварэння, якія будуць гатовы абараніць эту мёртвую саюзную дзяржаву? Ну, прыхільнікі ёсць, але, конечно, абараніць яны не будуць. Это як в тым же 91-м ніхто не выйшаў абараніць Савецкі Саюз, калі было аб'яўлена пра яго заканчэнне. Где былі 20 мільёнаў савецкіх камуністаў? Ніхто з іх не выйшаў. Так і тут. Яны, можа, і застануцца прыхільнікамі, але, конечно, актыўнага супраціву не будуць чыніць. Просто, па-першае, будуць баяцца. Это не такія людзі, якія, ну, некая дробныя, можа быць, будуць выходзіць, там, десяткі, сотні людзей. Але ў цэлым, я ж кажу, беларусам, калі пакажуць, што вот у нас шлях цяпер іншы,
іншую багатую Европу, там, а Россия, она вот разваливается, толку ад яе ніякага, там, і там эканамічны крызіс, ці яшчэ што-небудзь, то многія прыхільнікі так званай суверэннай дзяржавы, яны павернуцца ў бок Захаду. І тут жа ёсць, ну, от як, напрыклад, з незалежнасцю. Мы ведаем, і все апытанні, людзі, ну, там, на 97% за незалежнасць. Заступленне такое непасрэднае в Россию, там 3-5% заўсёды было, не больш, да. Але за інтэграцыю з Россией даволі шмат, там 40-50, там, таму што людзі, ну, інтэграцыю ўспрымаюць як нешта такое, што прынесе прыбытак, што добрае. Сябраваць, не сварыцца. Вот. І тут менавіта так сацыяльныя, ну, сацыялагічныя пытанні паказваюць, што людзі мяняюцца в залежнасці ад канкрэтнай сітуацыі, па-першае, а па-другое, калі інтэграцыя з Захадам будзе падавацца больш выгадна і больш прыносіць прыбыткаў, конечно, большасць людзей будзе паварочвацца туды, і больш за тое часам не трэба будзе доўгі час, можа быць, дзесяцігоддзі, такого пытання не будзе стаяць. Это будзе паступовы плавны пераход ад менш залежнасці ад усхода і большай незалежнасці эканамічнай, палітычнай і гэтак далей. Главное, каб за гэты час вот меньше вот этого всего, як сёння это законодаўство новое, которое придумляюць по пропаганде гомосексуализма там і так далей, отключение интернета, все эти справы капяны, як мага найменш нам за этот час. Зараз скажите беларусам, вы хочаце, як в России, каб не было интернета, заходних марок, студенты мобилизуюць на войну. Так, студенты мобилизуюць на войну. Покарыстацца интернетом в Беларуси, да. Так. Віталь, вялікі дзякую за размову. Віталь Цыгаткоў, палітычны аглядальнік, быў у нашай студыі. Ну, а мы пераходзім до нашай сталай рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў», якую мы рыхтуем сумесна з рэдакцыяй БГ Медыа. Сітуацыя. Сям'я з дзецьмі вярталася з Салігорску ў Менск і збіла лася, які выскачыў на дарогу. На вуліцы было ўжо цёмна, ДТЗ здарылася а палове на 11 вечара. Пасля гэтага ў сям'і з'явілася пытанне, чаму на дарозе не было агароджаў ад дзікіх жывёлінаў. Як жанчына напісала ў трэц, то бок ты едзеш па трасе, рызыкуеш жыццём сваім і сваіх дзяцей, і калі адбываецца такое, ты сам плаціш за рамонт, і часам яшчэ і за загінулую жывёліну. Гэта наогул нармальна. Нам, дзякуй Богу, сказалі, што штрафу не будзе, але ад гэтага не лягчэй, бо ўсё магло скончыцца зусім інакш. У каментарах пад яе пастом людзі пагаджаюцца, што на дарогах не хапае агароджаў. Я бы нават сказаў, што іх няма амаль што. А таксама папярэджваюць, што трэба быць больш уважлівымі. З іншага боку, у такі цёмны час немагчыма гэта пабачыць, кажу за свайго досведу. Паводле афіцыйнай інфармацыі, летась колькасць ДТЗ з дзікімі жывёлінамі вырасла больш, чым на 30% і склала амаль 5000 выпадкаў. Жыхарка Мядзеля паскардзілася на службу 115 на іржавую ваду з-пад крану. Заяўку прынялі, але пытання так і не развязалі. Паводле жанчыны, адказныя службы спіхваюць праблему адна на адну. Водоканал кажа, што праблема ў трубах у самім доме, і таму мусіць разбірацца ЖКГ. А камунальнікі, у сваю чаргу, кажуць, што праблема ў вадзе, якую ў дом пастаўляе водоканал. Короче, база какая-то по обезжелезыванию. Так ее так и не построили. Или она сломалась, или ее построили, я не знаю. Ну, короче, ее нету, да? Вот это вот та проблема, почему ржавая вода идет. Ну, хорошо. Но должны же как-то были исправить эту проблему. Кто-то же в этом виноват, что так получилось. Но никто ничего не сделал. И в итоге получается, я заявку подала, водоканал зареагировал, а ЖКХ... А что мы должны там чуть... Давайте закроем тихонечко. Ну і далей ідзе падчас рамонтных прац у вёсцы Кароўка Віцебскага раёну. Камунальнікі знайшлі старажытны крыж. Ужо праз дзень артефакт быў дастаўлены ў Віцебскі абласны краязнаўчы музей. Там патлумачылі, што знаходка – гэта надмагільны крыж мясцовага баярына, які памёр у 17 стагоддзі. Надпіс з аднаго боку крыжа расшыфраваў гісторык і архівіст Дзяніс Лісейчукаў. Паводле яго там напісана: «Крыж стаіць нябожчыкам слаўнае памяці Герасімам Ігнатовічам Ушаковічам Кароўчынскім року 1639». Гэты род належаў да сацыяльнай групы панцырных баяраў, то бок гэтыя людзі за службу на кані і ў панцырным узбраенні вызваляліся ад падаткаў і феадальных павіннасцяў.
Ну, ось такі артефакт, сапраўды, вельмі каштоўны, думаю, у тым ліку і мясцовым жыхарам, да і ввогуле. Ну, і што самае аматарам цікавае, культуры будзе цікава. на што я звярнуў увагу, што 17 стагоддзя, а ўжо было напісана слова «крыж» па-беларуску. Так. Спадарства, давайте яшчэ напрыканцы звернемся да нашага пытання. Аказваецца, не ўсё так кепска ці добра, я нават не ведаю, як сказаць. 60% тых, хто прагаласаваў, святкуюць сённяшняе свята, дзень яднання Беларусі і Расіі. Не святкуюць 44%, ну і 49% пагадзіліся са Святланай Ціхановскай пра тое, што гэтае свята з'яўляецца цынічным. На гэтым завяршаем эфір. Дзякуем вам за увагу, каментары і лайкі. Для вас працавалі Олег Залеўскі, Віталь Бабін. Зычым удалага вечара вам і да наступных сустрэчаў на Белсаце. Пакуль.